Жыццё ў крэдыт. На што і чаму пазычаем? Тяжело. Уровень дохода не соответствует потребностям. Лучше сегодня в наших условиях жить с кредитами, потому что жить мы хотим сегодня, а не послезавтра. Сегодня в 4 часа утра. Акупацыя і вызвалення. У Магілёве рэканструявалі Другую сусветную. Мы смотрели сначала, мы так и не поняли, о чем. Конечно, были небольшие недочеты, но я думаю, всем все очень понравилось. На вялікім экране і па-беларуску. У Менску прэзентавалі серыял «Чернобыль». Тот нуар красивый, который есть в фильме, он остался и в нашем звучании. Очень здорово получился. Жыццё ў пазыку рэчаіснасць актуальная не толькі для беларускай дзяржавы, але і для простых грамадзянаў. Беларусы ўсё больш завінавачваюцца за крэдыты. Згодна са статыстыкай, апублікаванай Нацбанкам, на 1 чэрвеня сёлета нашая агульная запазычанасць перад банкамі складае 12 мільярдаў 371,5 мільёнаў рублёў. Брали рассрочку на мебель, покупку и на ремонт просто квартиры. Совсем недавно кредит на покупку квартиры. Никогда не брали. Вообще. И не берем, и не будем брать. Стараться. Потому что это отдавать потом. Брали льготный кредит на строительство жилья. На стиральную машину очень хорошо, очень удобно. Стирать-то можно уже сразу начинать. Никогда в жизни. Ни на что. Ни разу. Честное слово. Клянусь. Што ж да тэмпаў росту запазычанасці, то толькі за травень яна павялічылася амаль на 191 мільён, а за красавік на няпоўныя 208 мільёнаў рублёў. Рост кредитной задолженности населения свидетельствует, с одной стороны, о росте доходов населения, то есть оно становится более кредитоспособным, а с другой стороны свидетельствует о том, что населению все-таки не хватает денежных средств, и оно вынуждено обращаться к банкам за кредитами. Сямімільнымі тэмпамі расце сярод іншага запазычанасць насельніцтва за спажывецкія крэдыты. На пачатак лета яна склала амаль 5 мільярдаў рублёў. Банки начали активнее работать на потребительском рынке, банки начали предлагать новые продукты. Население, с другой стороны, на эти продукты ведется, стремится потреблять сегодня, оплатить завтра. В некоторой степени это свидетельствует о финансовой безграмотности людей, поскольку далеко не факт, что доходы у людей будут стабильны, и они смогут эти кредиты отдавать. У выпадку, калі тэмпы крэдытавання паскорацца, Нацбанк дапускае магчымасць зрабіць правілы выдачы спажывецкіх крэдытаў больш жорсткімі. Ці спыніць гэта беларусаў ад спакусы ўзяць пазыку? І ці нагул рэальна ў нашай краіне сёння пражыць без крэдыту? Брать кредит на свадьбу это точно нет, это глупо. А если есть какие-то перспективы, допустим, на жилье, либо на улучшение жилищных условий, то, в принципе, с инфляцией может быть и разумно взять этот кредит. Тяжело. Уровень дохода не соответствует потребностям. Очень тяжело на данную зарплату прожить. Лучше сегодня в наших условиях жить с кредитами, потому что жить мы хотим сегодня, а не послезавтра. Теоретически, наверное, можно. У меня не получалось. Летась Нацбанк ужо ўводзіў новыя правілы выдачы пазыкаў насельніцтву, каб стрымаць крэдытны бум. Аднак, як сведчыць апублікаваная цяпер статыстыка, тыя больш жорсткія захады не спрацавалі. Валер Руселік, Белсат. Удзельніцы руху «Маці-328» заявілі аб часовым спыненні галадоўкі ад 3 ліпеня. Гэтае рашэнне, звязанае з візітам да жанчын, кіраўніца адміністрацыі прэзідэнта Наталі Качанавай, што мае адбыцца да 10 ліпеня. На сёння галадоўку трымаюць 4 актывісткі. Паводле жанчын, калі Наталя Качанава паабяцае задаволіць іхныя патрабаванні, яны спыняць галадоўку канчаткова. У іншым выпадку працягнуць яе. Залагоджваць канфлікты Наталі Качанавай даручаюць не ўпершыню. Гэтак на мінулым тыдні ў тэлефоннай размове яна ад імя Лукашэнкі выбачалася за забарону актывісткам Pussy Riot прыехаць у Беларусь. Напрыканцы траўня Качанова выбачалася перад ромамі ў сувязі з брутальнымі затрыманнямі ды арыштамі гэтай нацыянальнай меншасці ў Магілёве.
Двухдзённы саміт Великай Двадцаткі ў Японіі скончыўся. Госці разлятаюцца з Осакі. Галоўнай тэмай сталі эканамічныя свабоды. І ў выніку сустрэчы Дональд Трамп і Сі Цзіньпін дамовіліся аднавіць гандлёвыя перамовы, а Вашынгтон не будзе ўводзіць новых мытаў на кітайскія тавары. У межах саміту прэзідэнты і прэм'еры абмеркавалі і рост геапалітычнай напружанасці, і ваенныя канфлікты, і не толькі эканамічныя свабоды. Президент Путин працягвае настойваць, што неліберальныя дэмакраты, неліберальныя рэжымы могуць ствараць уражанне, што яны часам эфектыўнейшыя за ліберальныя дэмакратыі. І зрэдку гэта так, бо калі ў вас няма парламенту, грамадскай думкі ды свабодных медыяў, значна лягчэй манеўраваць. Але хто і што будзе судзіць як лепш? Для мяне адзіным суддзём мусіць быць народ і адзінаю мэтаю агульнае дабро. Владимир Путин на саміце трапіў пад крытыку за парушэнне правоў грамадзянаў Расіі, за ўзброеную гібрыдную агрэсію ва ўкраіне, бамбаванні ў Сірыі і ўжыванне баявога атручвальнага рэчыва ў Вялікай Брытаніі, спробу забіць перабежчыка Сергея Скрыпаля, ад чаго загінула выпадковая брытанка. Учора я сказала прэзідэнту Пуціну, што нармалізацыя двухбаковых стасункаў магчымая толькі тады, калі Расія спыніць безадказную дзейнасць, якая пагражае Вялікай Брытаніі і яе саюзнікам, такую, як выкарыстанне смертаноснага нервова-паралітычнага рэчыва ў Солсбары. Прэзідэнт Расіі працягваў адмаўляць датычнасць Крамля да адпраўкі ў Брытанію вайскоўцаў-атручвальнікаў з ГРУ і нават ледзь не пагражаў Лондану ў гэтай справе. Наши действия в отношении партнеров всегда будут зеркальными. Как к нам относятся, так и мы будем ко всем относиться. Хочу, чтобы все это запомнили. Пасля перамоваў Владимира Путина з Дональдом Трампам расійскае дзяржаўнае тэлебачанне атрымала пазітыўны каментар ад лідара ЗША. Ён класны хлопец, по-мойму, сустрэча ўдалася. Ён добры чалавек, мы пачалі абмяркоўваць гандаль. Мяркую, паміж Расіяй і Злучанымі Штатамі мусіць быць гандаль. Але тут Трамп увайшоў у ролю міратворца, гатовага дамаўляцца з кім-кольвек. Пасля Осакі ён паляцеў у Паўднёвую Карэю, выказаўшы намер сустрэцца з лідарам КНДР Кім Чен Ынам проста ў дэмілітарызаванай зоне. У мяне выдатныя стасункі з прэзідэнтам Кітаю Сі Цзіньпінам. Ніхто не змог бы правесці такой дамовы, якую мы маем цяпер. Мы атрымаем дзесяткі мільярдаў долараў з Кітаю, шмат чаго зменіцца. Я ладжу з прэзідэнтам Пуціным, я ладжу з саудаўскім прынцам Мухаммедам. Галоўнай тэмай перамоваў Пуціна і Трампа сталі ўкраінскія маракі, са стральбой захопленыя Расіяй у палон пасля спробы праплыць праз Керчанскі праліў. У траўні міжнародны трыбунал марскога права ў Гаазе прызнаў, што украінцаў незаконна трымаюць у расійскай турме. Гэтаксама лічаць і ў Вашынгтоне. Президент Соединенных Штатов сделал эту тему одной из приоритетных в ходе нашего общения на двадцатке. Говорили по другим, естественно, проблемам, но эта тема тоже поднималась. Что касается... Мы объяснили, что там происходит. Ну, в общем, говорили на эту тему, и решения пока нет. У якасці перніка Путіну Дональд Трамп паабяцаў усур'ёз падумаць, ці не прыехаць у Маскву на 9 траўня. Ярослаў Стешык, Белсад. Пакуль у пераможанай 74 гады таму Нямецчыне ганарацца ўласным аўтапрамам, высокім узроўнем жыцця і першай эканомікай Еўропы, у Беларусі чыноўнікі па-ранейшаму заклікаюць ганарыцца уласна той перамогай 1945 года. Напярэдадні ў Магілёве адбыўся вялікі тэатралізаваны канцэрт з элементамі інсцэнізацыі гістарычных падзеяў «Салдатамі былі ўсе», прысвечаны 75-й гадавіне вызвалення гораду ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Сегодня в 4 часа утра Прыход немцаў у горад, блок-сцэнаў з дзіўнай назваю «Тупат ног» ды спальванне вёсак, жудасныя гады вайны намагаліся аднавіць з найдрабнейшымі падрабязнасцямі. Войну-то не перепишешь и не придумаешь. Нет, можно добавить каких-то новых красок и сделать больше пиротехники. Сегодня задействовано очень много пиротехники и авианалеты, которые также будут, и парашютисты. Но
Как по моим чувствам, самое страшное то, что когда людей загоняли в гетто. Выбухи, стрелы ды живая музыка. Собаки и кони, танки ды мотоциклы, авиатэхніка, феерверк, шоу. Коштаў маштабнай імпрэзы не агучваюць, затое з задавальненнем кажуць пра мэты. Галоўнае, каб войны не было. Чтобы люди задумались, чего не должно быть дальше. И люди помнили, что было раньше, чтобы не забывали, что такое война и как люди плакали, когда сжигали, выгоняли, сжигали дома, когда оставались они на улице. А каб не забывали, нагадваць трэба штогод. Таму і сюжэт рэканструкцыі максімальна банальны. Гэта, вядома ж, мірныя часіны. Время ретро, передвоенное время. Вот у нас кавалер с гармонькой, я его барышня. Мы будем сейчас вот ходить там, гулять. Потым ідылію прадказальна разбураюць злыя немцы, убраныя ў строі ад Беларусьфільму. Задача занять город Могилев в рамках реконструкции, показать максимальные условия, приближенные к оккупации, насколько это возможно. Ну и потом, как нам известно, капитулировать. А капитуляваць, дзякуючы каму, калі не партызанам ды магутнай советской армии. Мы русские, советская армия, получается. Наша задача, получается, встретиться с немцами и сразиться с ними, все. Рыхтаваліся да такой кульмінацыі палёту фантазіі магілёўскіх ідэолагаў доўга, упарта ды ўсе разам. Амаль месяц, незважаючы на асамлелых школьнікаў, недахоп вады і анамальна спякотныя дні, на безыменным полі каля гандлёвага цэнтру Е-Сіці не пераставалі грымець рэпетыцыі. Сжигаем деревню и потом расходимся. 68 сторонак сцэнару і больш як 4000 удзельнікаў. Навучэнцы муз-каледжаў, выкладчыкі спартовых школаў, хореографы, будучыя дактары і аграрыі, хтосьці добраахвотна прымусова. Просто сказали, от организации нужно столько-то человека. То есть, чем больше организация, тем больше, естественно, человек. А хтосьці з задавальненнем. Все хорошо, замечательно, да. Кому какая роль досталась? Кто-то в гетто сидит, кто-то в концлагере. Падобную рэканструкцыю ў Магілёве ладзяць ужо не ўпершыню. Аднак аб праблемах з яе арганізацыі кажуць нават самі удзельнікі. Конкретно, во-первых, музыка, то, что там будут танцевать на сцене, это как-то неестественно, по-моему. Не хватало, например, оружия. Вот там человеку одному не хватило оружия. Арганізацыйныя праблемы адчулі і гледачы. Два пільныя даглядання і паркоўка ў якасці адзінай трыбуны. Вынік прадказальны. Мы смотрели сначала, мы так и не поняли, о чем и как, и чего, и как. Конечно, были небольшие недочеты, но я думаю, всем все очень понравилось. Все было организовано очень красиво, очень все достойно. Мы довольны, что сходили на такое мероприятие. Я был, но практически ничего не увидел. Очень слабая обзорность, какая-то непонятная. Я пробовал подойти и к экранам. Когда подходишь к экранам, не слышно ничего, с разных мест перебивает звук. Дык можа варта было б на дзень гораду зладзіць не дарагую вайну, а больш шырокае гістарычнае свята. Цяпер ужо рытарычна пытаюцца магілёўцы. Сцяпан Святлоў, Белсат. Прэм'ера Чарнобыля адбылася 6 траўня, і праз 1,5 месяца яго паказваюць на вялікім экране і на беларускай мове. Квіткі на паказ разляцеліся за некалькі гадзін. Некаторыя людзі натуральна чакалі менавіта перакладу, каб пачаць глядзець стужку. У гэтай баіцы ім аказаўся Анатоль Дятлаў, найлепшы выбар. Фанабарысты непрыемны чалавек, які кіраваў у тую ноч і аддаваў загады. На 200 месцаў у зале было больш за 1000 заявак яшчэ да закрыцця рэгістрацыі. Я насамрэч ввогуле амаль не гляджу, ні серыялы, ні кіно. Гэта быў добрая причина, как поглядеть. Мы с детьми, потому что не разговариваем на белорусском, и нам тяжело. И это как вариант такой немножко, может быть, подтянуть белорусский. Я поглядела в интернете по-руску, и зараз хотелось поглядеть на великом экране. І менавіта па-беларуску, таму што нешта гэта будзе выбітнае. 1,5 месяца спатрэбілася кампаніі «Волком А1», каб дамовіцца з медыягігантам HBO, які выпусціў «Чарнобыль», і платформе «Вока», каб перакласці ўсе 5 эпізодаў серыялу. Кіраўнік праекту адзначыў, што «Волком» не мог абмінуць найбуйнейшую трагедыю ў найноўшай гісторыі Беларусі. Гэта добрая мастацкая стужка, якая дазволіць нам яшчэ раз тым, хто памятае, успомніць, як гэта было, тым, хто быў яшчэ маленькі ці не нарадзіўся ў гэты час, паведаць і падумаць аб тым, што магло здарыцца і што магло здарыцца з нашай краінай, што магло здарыцца з суседзямі. На паказ Чарнобыля завіталі і тыя, хто непасрэдна працаваў над беларускамоўнай версіяй і захоўваў атмасферу кіно ў перакладзе. С Чернобылем у нас это отлично получилось.
тот нуар красивый, который есть в фильме, он остался и в нашем звучании. Очень здорово получилось. Чорнобыль атрымаў найвышэйшыя адзнакі ад гледачоў і крытыкаў ужо пасля першага эпізоду, абышоўшы нават гульню тронаў. Серыялу падабалі 96-98% гледачоў розных стрімінгавых платформаў. Той, хто не патрапіў на беларускамоўны паказ першага эпізода ў кіно, можа зладзіць сабе сеанс дома праз Вока ТВ. Марія Грыц, Белсат. За 2 гады і 1 хвіліну.